На цэнтральным рынку Брэста трускаўкі нямала. Аднак колькасць яе пакупнікоў зараз асабліва не радуе гандляроў. Магчыма таму, што цана высокая. По 12, по 10, по 11. Смотря какая клубника, все зависит от сорта. Некалькі гатункаў трускаўкі прывязла на рынок Наталья Вабішчевіч. Вырастила на ўласным подворку. Это у меня Кимберли, здесь Альба и здесь ремонтантные сорта Монтерей и Сан-Андреас. Вот, первый год мы занимаемся выращиванием клубники, но выращиванием занимается сын, я больше занимаюсь продажей. Вот. В этом году цена высокая на клубнику из-за погодных условий. Вот. Началась у нас наша клубника с теплицы уже месяц. Вот именно эти сорта, как Альба и Брила, самые первые сорта. Кимберли немножко позже, вот 2 недели как. У асноўным купляюць клубніку вялікую і салодкую, а гатункі, якія з кіслінкай, толькі для ўпрыгожвання страў і стварэння букетаў. Толку гэтай ягадзе, як нідзе, ведаюць у галоўным клубнічным рэгіёне краіны. Пенсіянерка Кацярына Сарока сёлета адна з першых пачала гандляваць клубнікай на дварэцкім міні-рынку. Цяплічныя ягады яна прапанавала яшчэ на пачатку тыдня. Гандляроў, кажа, менш, чым звычайна ў канцы мая. З-за халоднага, зусім не майскага надвор'я сезон у беларускай клубнічнай сталіцы сёлета затрымаўся на пару тыдняў. Асноўная ягода нават яшчэ не завязалася. У меня в прошлом году немножко побольше было, как сейчас. Сейчас только 2 сотки, в прошлом году где-то было соток 6. Я где-то заработала 1000. Ну, не больше. А теперь хоть бы 400 заработать, то было бы хорошо. Свае апасенні наконт сёлетняга паспяховага збыту ўласнай прадукцыі выказваюць не толькі дробныя гандляры, але і буйныя вытворцы з дварца і навакольных вёсак, дзе пад суніцу садовую адводзяць не пару сотак, гектары зямлі. Для Святланы Майсак клубнічны бізнес справа сямейная. Каб вырасціць добрую ягаду, сіл не шкадуюць. За сваю руплівасць і годнае ўзнагароджанне чакаюць. Але ці здзейсняцца чаканні сёлета, фермеры не ведаюць. 50% мороз загубил урожая, но кто старался, накрывал, поливы, это все влаживает. Но боимся, что сбыта не будет. Вложить вложили, а как назад это вернуть хотя бы? Кто как говорит, кто границы закрытые, не пустят в Россию нашу, только по Белоруссии. А по Белоруссии своих очень много клубничников и дачи во всех, все, каждый себя садит. Гандляры чырвоным лунінецкім золатам баяцца, што могуць сёлета не дачакацца аптовых закупшчыкаў з Расіі. На іх тут асноўная стаўка, бо па словах клубнічнікаў яны прапануюць прымальную цану. А вось уладальнік мясцовага ягаднага рынка упэўнены, пустой гандлёвая пляцоўка ў сезон не застанецца, нават пры наяўнасці выключна айчыннага спажыўца. Наша ягода не уходит в Россию вся. Наша ягода в 70-80% остается на местном рынке. Она разъезжается по областным городам. Столица, Витебск, Могилев, Гомель, маленькие города. Люди вывозят ягоду на рынки, по палаткам. И она вся разойдется внутри страны. Тым жа, хто ўсё ж спадзяецца збыць ягаду на расійскі рынок, можна пакуль не баяцца закрытых межаў. У лунінецкай інспекцыі па насенняводстве, каранціну і абароне раслін паведамілі, што каранцінных мер, забароны ці абмежаванняў на ўвоз беларускай трускаўкі на тэрыторыю суседняй краіны не ўведзена. Тацяна Будгусаім, Ганна Буйкевіч, Людмила Салдзіна, Александр Дьяченко, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».